Вітаю, ви в етері Радіо Свобода. З вами Ян Максимов Купразія, на сувязі з нами у Мінську Надія Кандрусевич-Шидловська, перакладчиця і кіраўніца видавецтва «Коска». Прывітанне, Надзея. Прывітанне, Ян. Першае пытанне да вас, як да выдаўца дзіцячай літаратуры проста з моста. Як цяпер маецца дзіцячая літаратура на беларускай мове? Ёсць попыт на яе? Вы заўважылі нейкія змены ў гэтым попыце на працягу некалькіх апошніх гадоў? Так, попыт на дзіцячую літаратуру на беларускай мове, безумоўна, ёсць, і ён за апошнія паўгады ён вырас. Трошкі было зацішша, калі пачалася пандэмія, але гэта было звязана з усім кніжнай прасторай, кніжным бізнесам Русі па ўсім свеце. Цяпер, я думаю, кнігі для дзетак менавіта на беларускай мове з'яўляюцца такімі актуальнымі, і бацькі, ўсё больш бацькоў хочуць чытаць нешта якаснае, набываць якасныя дзіцячыя кнігі па-беларуску для сваіх дзяцей. І таксама заўважна, што у апошнім часам таксама з'яўляецца ўсё больш кніг па-беларуску, напісаных менавіта беларускімі аўтарамі. Маладымі пісьменнікамі новыя ілюстратары з'яўляюцца, і гэта таксама вельмі радуе, што беларуская літаратура развіваецца, менавіта арыгінальная літаратура развіваецца. Пра беларускіх аўтараў дзіцячай кнігі я вас запытаю крышку пазней, а цяпер мне яшчэ хацелася б запытацца пра тое, як прадаюцца кнігі ў цяперашніх варунках, скажам, такой пандэміі, у кнігарнях, праз інтэрнэт. Калісьці 2 гады таму, калі мы з вамі праводзілі размову, вы сказалі, што сярэдні наклад дзіцячай кнігі, які рэальна прадаць за год, гэта 1000 асобнікаў. Нешта з гэтага часу змянілася? Калі так, то ў які бок? Не, з гэтага часу асабіста ў маім выдавецтве не змянілася. Я па-ранейшаму раблю кнігі 1000-ным накладам. Не ўсе з'яўляюцца, на жаль, прадаць за год, бо ёсць кнігі, якія карыстаюцца большым попытам, якія ўжо больш вядомыя сярод бацькоў, якія выходзяць серыямі ўжо шмат год. Я, напрыклад, маю на ўвазе такія кнігі, як «Мама Му» і «Крумкач» Юлі Вісландера, кнігі Свена Нордквіста пра Пэцена і Фіндуса. Яны ўжо з'явіліся такім трендам, яны вядомыя. Калі казаць пра нейкіх невядомых новых пісьменнікаў у перакладзе са шведскай ці з нарвежскай мовы, то у мяне наадварот ідзе, я памяншаю наклад, раблю 500 асобнікаў, потым гляжу, як кніга ідзе. Калі яна ідзе добра, то я додрукоўваю яшчэ 500. Але па-ранейшаму праблема ў незалежных выдавецтвах, гэта тычыцца не толькі майго выдавецтва, якое займаецца дзіцячай літаратурай, але наогул засталіся тыя ж самыя праблемы з вялікім ПДВ, 20% у Беларусі, як вы ведаеце. Таксама кніга распаўсюду, калі мы, па сутнасці, здаем кнігі на рэалізацыю, і грошы рэальныя да нас прыходзяць толькі тады, калі кнігарня прадае кнігі. То бок гэта вялікая рызыка і ўкладанне сваіх грошаў з боку выдавецтва. Скажыце, калі ласка, вашы кнігі прадаюцца толькі ў кнігарнях у Мінску, ці таксама крышку даеце на правінцыю? У кнігарнях у Мінску, так, вялікая сетка Белкніга, яна мае прадстаўніцтва ў рэгіёнах. Прыватныя кнігарні, якія ёсць па-за межамі Мінску. Я маю на ўвазе невялікія прасторы, якія ёсць у Віцебску, у Горадні, у Берасці, у Гомелі. Яны таксама бяруць мае кнігі, там таксама можна набыць, але мы ўсе ведаем зараз, што гэтыя незалежныя такія культурныя пляцоўкі церпяць пераслед, яны іх актыўна зачыняюць, і яны ўсе пераходзяць, вельмі шмат хто пераходзіць працаваць у інтэрнэт. Плюс кнігі, якія прадаюцца ў інтэрнэце, у
на незалежных пляцоўках заўсёды можна замовіць, і шмат у каго ёсць опцыя дастаўка поштай, перасылка. Таму кнігі магчыма замаўляць і з-за мяжы, і па ўсёй Беларусі. Незалежныя выдаўцы маюць праблемы ў Беларусі цяпер з фінансамі і спектарамі. Вас гэта таксама датычыць ці пакуль што не? Ну так, мы ведаем, што некалькі тыдняў таму была заблакавана фактычна праца найбуйнейшага незалежнага выдавецтва Янушкевіч, таксама выдавецтва кнігазбор. Яны фактычна пазбавіліся магчымасці працаваць, бо іх рахункі былі заблакаваныя, яны не маюць магчымасці цяпер аплочваць новы друк кніг. Мяне пакуль што, вядома, у такіх умовах, калі ты ведаеш, што, магчыма, за табой могуць прыйсці кожны дзень, таксама цяжка, у першую чаргу, маральна працаваць, нешта рабіць, планаваць, бо ты не ведаеш, што здарыцца. Ну, а на справе у майго выдавецтва пакуль няма свайго сайта, і выдавецтва Янушкевіч дапамагала мне, і на сайце выдавецтва Янушкевіч можна было прадаваць кнігі выдавецтва Коска па кошту выдавецкім. Таму усе кнігі, якія мы прадавалі апошнія 3 месяцы, усе грошы таксама заблакаваныя на рахунку выдавецтва Янушкевіч. Таму так ускосна, але гэта таксама тычыцца і нас. Давайте, можа, крышку не пра сумнае увесь час, а крышку пра весялейшае. Да вас пытанне як да перакладчыцы дзіцячай літаратуры. Што вы перакладзі апошнім часам, або што, можа, цяпер перакладаеце? За апошні год цяжка было перакладаць. Па-першае, здавалася, што калі пачалася пандэмія, калі з'явілася больш часу на пераклад, здавалася, што у мяне ляжаў стос кніг, якія я планавала перакладаць, але за гэты год, за мінулы год вельмі цяжка перакладалася, таму у вестве выйшла некалькі новых перакладаў кніг пра маму. Таксама кніга новай шведскай пісьменніцы Эмы Адбоге, Яміна, гэта маладая, сучасная шведская пісьменніца і ілюстратарка. Вось я пераклала яе кнігу, таксама перакладала на будучыню. Год таму выходзіла кніга Юі Вісландер Йордзіс, насамрэч гэта першая частка з 3. Я пераклала 2 наступныя, Йордзіс у бабулі і Йордзіс ідзе ў школу. Вельмі спадзяюся, што ў гэтым годзе атрымаецца іх выдаць. Таксама мы набылі правы на новую кнігу шведскай пісьменніцы і ілюстратаркі Сары Лундберг. Яе кнігі ўжо выходзілі па-беларуску, напэўна, у 12-м годзе 2 кнігі выходзіла выдавецтва кнігазбор у маім перакладзе пра дзяўчынку белую крэску, і год таму выходзіла кніга яе ў выдавецтва Коска «Птушка ўва мне ляціць куды захоча». Вось, і наступная кніга Сара Лундберг яе ілюстравала, але напісала яе шведская пісьменніца, якая піша для дарослых, Сара Стрысберг. Дзеянне там адбываецца у доме для псіхічна хворых людзей, і наогул гэта кніга закранае праблему псіхічных хвароб, і з дзецьмі можна размаўляць на гэтай тэмы. У дзяўчынкі хварэе тата. Ну і так, планы пакуль працягваць тое, што з тых серый, якія мы пачалі, рабіць працяг кніг. Паглядзім, наколькі гэта будзе атрымлівацца ў гэтым годзе. Гаворачы пра самыя вашыя папулярныя серыі кніг, мы на сайце Свабоды вядзем штомесячную рубрыку «Літаратурны каляндар», дзе менавіта пішам пра выдавецкія навінкі ў Беларусі. І ў адным з апошніх выпускаў быў анонс выдання вашага выдавецтва Коска «Калядны сшытак мамы Му і Крумкача». І там, ведаеце, аўтарамі былі пазначаныя Юя Вісландер і Свен Нурдквіст. Мне раней думалася, што гэтыя аўтары працуюць асобна. Юя Вісландер піша сваю серыю пра маму Му, а Свен Нурдквіст пра Петсена і Фіндуса, а тут яны разам. Ці не патлумачылі б вы нам, такім, якія не вельмі уважліва сочаць за
дзіцячая літаратура. Як выглядае справа з гэтымі аўтарамі і іх выданнямі, у тым ліку ў вашым выдавецтве «Коска»? Хто піша што, іначай кажучы? Ну, насамрэч, Юлія Вісландер пачала ствараць серыю пра маму Му разам са сваім мужам, які, на жаль, памёр тумасам. А Свен Нордквіст, ён ілюстраваў гэтыя кнігі. То бок ён без яго мама Му і Крумкач не былі б мамой Му і Крумкачом. То бок Свен вядомы у Швецыі як ілюстратар, напэўна, найперш, і як сапраўды аўтар пра серыі кніг пра Пэтсона і Фіндуса. І менавіта у гэтым дуэце Юлія Вісландер і Свен Нордквіст выступае ў ролі ілюстратара мастака. То бок ён ствараў вобразы мамы Му і Крумкача. І у маім выдавецтве выйшла 6 кніг пра маму Му і Крумкача. У гэтым годзе мы зрабілі кнігу адначасова амаль са шведскім выдавецтвам. У Швецыі гэта новая кніга серыі пра маму Му. Як мама Му пазнаёмілася з Крумкачом, гэта такі прыквел. Яна выйшла ў Швецыі ў верасні, і ў кастрычніку мы рабілі прэзентацыю ў Менску. То бок яна пакуль не перакладзена. Гэта першая мова, на якую была перакладзена гэта кніга. Па-руску яе яшчэ няма. І ў гэтым годзе Свен Нордквіст будзе святкаваць увесну 75 год. Такі юбілей. У Швецыі ён будзе адзначацца выхадам выдавецтва шведскае, якое выдае кнігі Свена, будзе рабіць такую вялікую кнігу, дзе будуць некалькі гісторый пра Пэтсона і Фіндуса разам, такая як анталогія. І мы зараз размаўляем з імі пра тое, каб набыць правы на гэту кнігу і зрабіць яе таксама па-беларуску. А скажыце, калі вы асабіста знаёмая з гэтымі пісьменнікамі, з Юліяй Вісландер і Свеном Нордквістам? Так, я асабіста знаёмая і з Юліяй, і мы вельмі сябруем. Юлія актыўна сочыць за ўсімі падзеямі, якія зараз адбываюцца ў Беларусі, падтрымлівае, і больш за тое, у восені, калі былі актыўныя такія сустрэчы ў дварах у Менску і ў парках, Юлія прымала самы актыўны ўдзел. Мы ладзілі чытанне для дзетак, і напрыканцы кожнага чытання я асабіста са свайго тэлефона званіла ў Швецыю па вайберу з Юліяй. Дзеці маглі па відэасувязі з ёй паразмаўляць, там вельмі коротка падзякаваць за яе кнігі, ну і заўсёды яна таксама перадавала прывітанне дзецям. Як вы тлумачыце сабе феномен дзіцячай кнігі ў Швецыі? Чаму іх такія добрыя кнігі для дзяцей, што перакладае іх увесь свет? Ну, насамрэч, напэўна, самае асноўнае, чаму шведская літаратура цяпер такая папулярная ва ўсім свеце, гэта перспектыва, змена перспектывы, якая адбылася ў сярэдзіне 20-го стагоддзя, якую распачала Астрид Лінгрен, калі яна памяняла перспектывы з боку дарослага і паставіла аўтар дзіцячай кнігі ў цэнтр аповеда самога дзіцёнка. І, напэўна, вось гэтая свабода, адсутнасць нейкай павучальнасці, педагагічнасці, яна з'яўляецца такім рухавіком творчасці. І я ў гэтым бачу такую асноўную прычыну, чаму зараз столькі пісьменнікаў і ілюстратараў з'яўляецца ў Швецыі. Я пераканана, што толькі ў краіне, у свабодных варунках можа нараджацца свабодная дзіцячая літаратура. А як на гэтым шведскім тле выглядае беларускамоўная дзіцячая кніга? Вось вы сказалі, што з'явіліся маладыя аўтары, якія пачалі пісаць арыгінальныя кнігі для дзяцей. У вас ёсць на прыкмеце нейкі аўтар беларускі, якога хацелася б вам выдаць, так сказаць, адразу, без перакладу? Ну, насамрэч, я лічу, што беларуская дзіцячая літаратура цяпер знаходзіцца ў такім стане, яна развіваецца актыўна, і ў нас ёсць дзіцячыя пісьменнікі і ілюстратары свае, таленавітыя. Проста гэта
яны працуюць у вельмі складаных умовах, бо няма ніякай падтрымкі ні з боку дзяржавы, не ўсе выдавецтвы могуць падтрымаць актыўна аўтараў і пісьменнікаў. Напрыклад, у Швецыі, калі пасля вайны, калі выдавецтвы толькі пачыналі аднаўляць сваю дзейнасць актыўна, было вельмі шмат конкурсаў, праводзілася шмат таких не стыпендыяў, можна сказаць, так, дзіцячыя аўтары атрымлівалі падтрымку як з боку дзіцячых выдавецтваў, так і з боку дзяржавы. У нас пакуль пісьменнікі, ілюстратары знаходзяцца ў вельмі такім цяжкім становішчы, таму, напрыклад, апошнім часам, вось у апошнім, напрыканцы мінулага года выйшла кніга «Марта і Мара» пра дзіцячай пісьменніцы Ганны Янкута у выдавецтве «Попуры». Кніга выйшла адразу ж і па-руску, і па-беларуску. І Ганна ўжо, гэта яе трэцяя кніга для дзетак, і дзве папярэднія выходзіла ў выдавецтве Янушкевіч, кнігі пра ката Шпрота, дзве, і яны карысталіся вялікім поспехам, бо, напрыклад, першая кнігі ўжо няма ў продажы, і другая, наколькі я ведаю, таксама біла там усе рэкорды па продажах побач на кніжнай выставе ў мінулым годзе. Мы удзельнічалі разам з Андрэем, і я проста бачыла на свае вочы, як прадаваліся кнігі пра Мамуму, ката Шпрота і Гарры Поттера, і гэта прыблізна аднолькавая опыт быў на кнігі беларускай аўтаркі. Гэта выдатна, грэе сэрца, калі такое чуеш. На заканчэнне я б хацеў вам задаць такое пытанне, якое я вам ужо задаваў, калі мы гаварылі 2 гады таму. І я адказ помню, але ж не ўсе нашы слухачы і гледачы, якія будуць нас слухаць і глядзець цяпер, слухалі тую размову, дык я пастаўлю гэтае пытанне яшчэ раз. Скажыце, калі ласка, чаму так важна у нацыянальнай культуры мець добрыя дзіцячыя кнігі? Найперш, таму што ўсё пачынаецца у дзіцячым пакоі, калі так можна сказаць, ад таго, наколькі мы надаем увагу нашым дзецям, ёсць магчымасць і доступ да добрых кніг, да добрай літаратуры, у прыватнасці на іх роднай мове, на беларускай мове, залежыць тое, наколькі ў нас будуць чытачы, спажыўцы кніг для дарослых у будучыні на беларускай мове. Таксама, наколькі дзеці вырастуць свабоднымі, незакамплексаванымі. Гэта таксама я бачу наўпроставую сувязь паміж тым, што дзеці чытаюць у дзяцінстве і да якой літаратуры яны маюць доступ. Вялікі дзякуй вам за размову, Надзея. Дзякую ўсім, хто нас слухаў і глядзеў. На сувязі з вамі у відэаэтэры «Свабоды» была Надзея Кандрусевіч-Шыдлоўская, перакладчыца і выдавец з Мінску, і я, Ян Максімюк, у Празе. Усяго вам добрага, Надзея. Дзякуй, шчасліва. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.